Волчецкая Алена Владимировна, гонор нации, вядомая гронинская гимнастка, олимпийская чемпионка гуня Олимпиады ў Токіо, заслуженный майстер спорту, шестиразовая чемпионка краины в опорном скачку у практыкаваннях на брусах и бервяне, заслуженный тренер и гонор 8-й школы. Менавіта тут патэнцыял будучай алімпійскай чэмпіёнкі разглядзеў у 5 класе настаўнік фізкультуры і прывеў дзяўчынку ў дзіцячую спартыўную школу. Ужо праз 2 гады ў партах трэніровак стала чэмпіёнкай рэспублікі, а ў 15 гадоў майстрам спорту. Свой першы залаты медаль привезла ў 17 гадоў. Токіо, гімнастычны памост, практыкаванне на брусах. Одна думка, толькі б не спатыкнуцца. Не могу же я, пачатковец, подвести команду. Волчецкая. Ну а вот и третья советская участница этого эфира, Елена Волчецкая. Волчецкая, qui n'est pas la plus gracieuse des gymnastes soviétiques en tant que. Спартыўная кар'ера скончылася, але не адбылося развітанне з гімнастыкай. Стала тренером спартыўнай школы і разгледзела ў Вольце Корбут будучую алімпійскую чэмпіёнку. І ў нас ёсць выдатная магчымасць пазнаёміцца з ёй. Теперешняя молодежь должна много знать, много уметь. Тогда, когда человек образован, когда он понимает, что делает, хочет что-то делать, и тогда получается хорошо. И это гонор нации.